Нас загнали у Акунова. Там уже стояли кулеметы, куча вооруженных людей, и все наши, деревенские. Усіх пасартыравалі, каго расстреливать, послали ў бок балота, каго не, на дарогу. Майго бацьку вывелі і сталі біць прыкладамі па галаве. Мы кінулись да яго, а нас адкінулі ў бок. Яго ўжо мёртвага прыставілі да плоту і хахаталі: «Глядзіце, партызан, бандыт». А нас павялі на дарожку, што ў балота ідзе. І прям з кулемётаў па нам началі паліць. Я за маміну юбку уцапілася, кудысьці бегла. Кулі прайшлі праз грудзі, плечы, у лицо попали. Далей нічога не помню.